Вот часто здараецца, панове, што ў энцыклапедыях адная і тая ж нейкая падзея падаецца зусім па-рознаму. Разумееце? Вось я знайшоў, была ў нас на Гомельнічы такая вось мясціна Беліца. Але чамусьці гэтая Беліца ўсё 19 стагоддзя неяк рухалася вось так па мапе. Значыцца, і герб у Беліцы быў свой, але чамусьці гэты герб нагадвае герб Гомеля сёння. І я падумаў, ці не злавіць мне гэтую Беліцу, разабрацца ва ўсім і пабачыць гэта на свае ўласныя вочы. День добрый, панове! Вёска Старая Белица. Гомельский район, Гомельская область, Республика Беларусь. Ну, а за нашими прадедами, это значит, был Рэчыцкі павет, Минское воеводство, Великое княство Литовское. Ну, я вам скажу, что гэтая вось Белица сапраўды вельмі старая. Тут вось побач археологи каля вёскі раскопали стары курганны могільнік. Ну, а что означает вось бель? Белька. Ну, дык на мясцовым диалекте это означает такая заболоченная мясцовасць. Балотістая такая сенажаць. Ну, вось адсюль пошла на зола. І тут мясціны сапраўды было вельмі такие болотистые были. Правда, зараз все осушили. Ну, дык что? Пойдем расследовать, панове, нашу историю. До 16 стагоддзя, вось, паважанае панство, ніякіх звестак пра гэтую Беліцу я нідзе не знайшоў. Але вось ужо ў літоўскай метрыцы 1558 года ўжо гаворыцца аб тым, што на той час Беліца ўжо была цэнтрам цэлай Беліцкай воласці. Вось, як уяўляеце, і належала тады Беліца разам з усёй воласцю і з Гомелем, які тады быў яшчэ невялічкі, маленькі, беларускаму такому магнацкаму роду чартарыйскіх. Гістарычная даведка. Чартарыйскія. Великолитовский князьский род гербу пагоня. Асаблівае значэнне ў палітычным жыцці Рэчы Паспалітай мелі ў 18 стагоддзі, калі ўзначальвалі моцную групоўку магнатаў фамілію, якая спрабавала правесці рэформы дзяржаўнага і эканамічнага ладу Рэчы Паспалітай. Арыентаваліся на Расею, а па першым падзеле Рэчы Паспалітай узначальвалі магнацкую апазіцыю. Галоўная рэзідэнцыя чартарыйскіх месцілася ў Пулавах, Люблінскае воеводства. Паводле генеалагічнай традыцыі выводзілі свае карані ад князя Канстанціна Альгердавіча. Пры гэтым спасылаліся на пацвярджэнне каралём Уладзіславам III іхняга сваяцтва з вялікім князем Альгердам граматай ад 14 чэрвеня 1442 года. Гісторыкі 19 стагоддзя выказвалі сумнеў і імавернасці гэтай граматы і схіляліся да версіі пра паходжанне чартарыйскіх з земляў сучаснай Беларусі. Прозвішча атрымалі ў 15 стагоддзі ад маёнтку Чартарыйск на Палессі. Княжскі тытул зацверджаны Люблінскім соймам 1569 года. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай вось Гомель разам з Беліцай
у чартарыйскіх адбіраюць і далучаюць, значыцца, да расійскай імперіі. І ўсё за тое, што князі чартарыйскія адмовіліся прысягнуць на вернасць Кацярыне II. І свае гэтыя новыя землі Кацярына II пачынае раздорваць, значыцца. Ну і вось Беліцу разам з Гомелем яна дорыць гэтаму свайму бойфренду. Ну, ці як раней казалі, фаварыту, вось, фаварыту генералу-фельдмаршалу Румянцеву Задунайскаму. Указ, згодна якому вось Гомель і гэтыя ўсе землі жалаваліся Румянцеву для увесялення, Кацярына II падпісала ў 1775 годзе. Ну і тады ж, значыцца, Гомель пераходзіў ужо у вечнае патомственнае карыстанне. І вось, прыехаўшы ў Гомель, фельдмаршал Румянцев паглядзеў, што ў Гомелі, значыцца, знаходзіцца вось цэнтр павета, знаходзіўся адміністрацыя, ўсе чыноўнікі, і ён падумаў, што яны будуць перашкаджаць яму весяляцца. Ну, можа, ў вокны вунь зазіраць, падглядваць буду, што ён робіць, чым займаецца. І вось гэты весельчак Румянцев, усю гэту адміністрацыю, усіх чыноўнікаў гэтых з Гомеля вырашае, ну, из глаз долой, из сердца вон. І перасяляе іх у іншае месца. Што, кіса? І так, у 1777 годзе усю гэтую гомельскую павятовую адміністрацыю, якая так перашкаджала увесяляцца фельдмаршалу Румянцеву Задунайскаму, перасялілі у Беліцу. Ну і Беліца адразу стала цэнтрам Беліцкага павета. Ну, а каб все чыноўнікі не крычалі, што вось іх на вёску, на сяло заслалі, то хутенька Беліца атрымала статус горада і пачала звацца не вёска Беліца, а город Белица. Ну, и я вам скажу, конечно, что от того, что Белицу назвали городом, конечно, она одразу не стала. И тому в 1778 году был распрацаваны, значится, такий план забудовы города Белица. Ну, распрацаваны таким архитектурным духу классицизму. Ну, как Белица стала нечто такое на кшталт Санкт-Петербурга. Ну, где жила добрая старая знакомая нашего весельчака, фельдмаршала Румянцева-Задунайскага Кацярына II. У горадзе Беліца планавалася будаўніцтва каля паўсотні жылых кварталаў, на галоўнай плошчы гасцінны двор і абавязкова два храмы, гэта праваслаўны і каталіцкі. Ну, а шырыня вуліц павінна быць строга 20 метраў, і ўсе гэтыя вуліцы павінны быць, ну, абсалютна сіметрычныя. Ну и, конечно, перш-наперш павятовы цэнтр горад Беліца павінен атрымаць свой уласны герб. І 16 жніўня 1781 года, значыцца, Беліца атрымлівае свой герб. Ну, у верхняй частцы герба быў размешчаны гэты, ну, такі казачны двугаловы расійскі арол, а ў ніжняй частцы звычайная беларуская аднагаловая рысь. Ну, але я хочу сказать вам, уважаемое панство, что вот хочешь, кажут, рассмешить Бога, расскажи ему об своих планах. Нехай хоть эти планы будут самые, что ни на есть, царские и самые-самые екатерининские. Карацей, будаўніцтва тут не пачалося. И Беліца засталася звычайным беларускім селом, с такими вот прыгоженькими ставеньками. Ну, а все тому, что выяснилось, что вось павятовы гэты центр Беліца мае не вельмі зручнае геаграфічнае становішча, і от знаходзіцца далёка ад галоўных дарог і ад рэчкі Сож. Ну, адным словам, сюды было цяжка і падысці, і пад'ехаць. Ну і вось таму, як той казаў, што сюды нельга было ні падысці, ні падплысці, то і вырашылі вось гэтыя расійскія чыноўнікі цэнтр павета, вось Беліцу, перанесці ў іншае месца, больш зручнае, бліжэй да горада Гомеля, бліжэй да Сожа. Ну і каб не перапісваць гэтыя ўсе паперы, разумееце, усе назовы, там назовы вуліц, праспектаў, не мяняць пячаткі, то назоў пакінулі такую, які была Беліца. Правда, там стала уже новая Беліца, а гэта засталася старая Беліца. Вось так і знікла мара тут пра вялікі горад. І на сённяшні дзень вось новая Беліца ўваходзіць уже ў склад горада Гомеля. І тады вось Беліца гэта новая добразычліва падзялілася сваім гербам гэтай аднагаловай рыссю з горадам Гомелем. І сёння Гомель мае герб Беліцы рысь.
Дык вось на пачатку, паважанае панства, 19 стагоддзя вось гэтую старую Беліцу цэнтр павета набывае для свайго сына Міхал Станіслаў Перасвет Солтан, прадстаўнік старажытна-шляхецкага роду Солтанаў. І вось менавіта пры Міхалу Солтану у 1840 годзе тут вось будуецца вельмі прыгожая беліцкая сядзіба. Але на вялікі жаль, паважанае панства, бачыць мы можам сёння толькі на фотаздымках. Вось тут, паважанае панства, на гэтым месцы і стаяў той дом Перасвет Солтанаў, помнік архітэктуры эпохі рамантызму. Дом быў драўляны, вельмі прыгожы. У ім пазней размяшчалася вось мясцовая школа. Ну, а ў 80-х гадах мінулага стагоддзя вось гэты помнік архітэктуры эпохі рамантызму быў разабраны на звычайныя дровы. І мне застаецца вось толькі сядзець на гэтым неромантичным холодным подмурку. А вось ад парку, паважанае панства, тут тое-сёе засталося. Ну і кажуць, што гэты вось стары парк быў закладзены тут яшчэ чартарыйскімі у 18 стагоддзі. Вось, і закладзены быў як рэгулярны парк. Но пазней Перасвет Солтаны перапланавалі гэты парк пад пейзажна-рамантычны. Ну і парк разам з садам калісьці займаў аж 25 гектараў. Ну а рызынкамі гэтага парку, кажуць, гэта былі такія альтанкі з жывых дрэў. Уяўляеце, якія такія прыгожыя былі. І ў гэтых альтаначках можна было схавацца вось ад спёкі, ад дажджу. Ну, а калі трэба, то і ад гэтага любопытнага чалавечага вока. Вось. Ну, праўда, альтанкі-то сёння не захаваліся, як вы разумееце. Ну, а для затое я тут у парку знайшоў вельмі цікавую каменюку. І на гэтай каменюцы выбіты нейкія літары і лічбы 1858. Калі пры Румянцеву тут распрацоўваўся гэты геніяльны план па пабудове горада Беліцы, то па гэтым плане вось тут, на гэтай галоўнай плошчы, павінны былі ставіць два храмы. Гэта праваслаўную царкву і каталіцкі касцёл. Дык вось, паважанае панства, на той час тут у Беліцы ўжо быў адзін храм. Гэта вось гэтая уніяцкая царква. Гэта уніяцкая царква, паважанае панства, яна тут была пабудавана яшчэ за чартарыйскімі ў 1710 годзе. Правда, пазней вось эту уніяцкую царкву перабудоўвалі Перасвет Солтаны, але, кажуць, з таго часу на вонкава амаль не мянялася. І я вам хочу сказаць, што вось гэтай царкве ўжо больш за 300 гадоў. Уяўляеце сабе? Вось, сёння гэта праваслаўная царква Мікалая Угодніка.
1937 годзе за Советамі, калі быў такі вось разгул гэтага воинствующего атэізма, то бальшавікі вырашылі зачыніць вось гэты храм. І старасту вось храма взялі і расстралялі, а сам храм ператварылі пад зернесховішча. І людзі тады пачалі разбіраць старажытныя абразы па хатах, каб іх не папалілі. А вось гэты колішні абраз Маці Божай Траеручніцы, кажуць, проста выхапілі з-пад камсамольскай сякеры. Ну, а ўжо калі сюды прыйшлі немцы падчас Другой сусветнай вайны, то немцы дазволілі храм адчыніць, каб людзі хадзілі сюды, маліліся, і тады весь народ з хат папрыносіў сюды назад гэтыя схаваныя старажытныя абразы. Тое, што напалохала расійскіх чыноўнікаў, паважанае панства, зусім не замінала шляхцічам Перасвет Солтанам развіваць тут гаспадарку і мець яе добры прыбытак. Перасвет Солтаны вось тут, у Старой Беліцы, 1831 годзе адкрылі прадпрыемства па вырабу цукру. Пазней тут пабудавалі маслабойню. Пры іх тут былі ветракі, вінакурня, карчма, кузня. Ну і вось так ад бацькі Солтана да сына Солтана і пераходзіла Старая Беліца аж да 1919 году. А ў гэтым годзе сюды ўвайшлі бальшавікі, і браты Міхал і Александр Солтаны вымушаны былі пакінуць гэтае месца назаўсёды. Калі Расійская імперія знікла з мапы свету, то Старая Беліца чамусь тады ўвайшла ў склад РСФСР. І каб даказаць этнічную беларускую прыналежнасць мясцовых жыхароў, была нават склікана камісія палітбюро. І толькі ў 1926 годзе Старая Беліца ўвайшла ў склад БССР. І тады вось мясцовыя дзеткі атрымалі магчымасць вучыцца ў школцы на роднай беларускай мове. Ну а праз год, у 1927 годзе, вось тут, у Старой Беліцы, нарадзіўся наш знакаміты беларускі гісторык Георгій Штыхаў. Гістарычная даведка. Георгій Штыхаў нарадзіўся 4 ліпеня 1927 года ў вёсцы Старая Беліца у Гомельскага района. Беларускі археолог, гісторык, медыявіст. Сям'я рэпрэсаваная ў 30-е гады 20-го стагоддзя. Доктар гістарычных навук, прафесар, скончыў філасофскі факультэт Ленінградскага дзяржаўнага універсітэта, гістарычны факультэт БДУ. З 1950 года настаўнік гісторыі, прымаў удзел у археалагічных раскопках на Гомельшчыне. З 1962 года працаваў у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук БССР. Абараніў кандыдацкую дысертацыю па тэме старажытны Полацк 9-13 стагоддзяў. Даследчык археалагічных помнікаў Полацка і гарадоў полацкай зямлі, старажытнага Менска і яго папярэдніка, гарадзішча на рацэ Менка. Праводзіў раскопкі ў Віцебску, Лукомлі, Заслаўлі, Лагойску, Копысе, гарадзішчы старажытнага Барысава. Працаваў над вызначэннем этнічнага асяроддзя, у якім узнік Полацк. Прымаў удзел у распрацоўцы нацыянальнай канцэпцыі гісторыі Беларусі. Аўтар больш як 300 навуковых і навукова-папулярных работ, у тым ліку 7 манаграфій.
Дякуючи, поважане панство, ось таким людям самоданным, ось таким улюбленым у свою профессию Георгий Штыхов, мы сегодня можем нашмат болей ведать об своим родным крае, об истории своего народа, об истории Беларуси, чем нам подавали у советских подручниках. В осень, поважанные, все рихтуются до зимы, у городе включили отопление, журавые буслы полетели у вырай, а у Белицы до зимы рихтуются по-іншому. Тут я знайшов невеличкий африканский оазис. Ну, мусить кому узимку позагорать под этими заснеженными пальмами. Гэтая вёсачка, паважанае панство, она хотя и старая Белица, але ў душы адчувае сябе вельмі маладой. Так и мы повинны. И я вам хочу сказать, что закахаться можно не только в 25, а и в 95. И жить счастливо. Ну, ці по-другому ще можно сказать, что вот живем мы зараз добро, але будем жить яшчэ лепей. Так что все у нас самое доброе напереди. До побачення! Ну, вось побываў я ў Беліцы, побачыў усё на свае светлыя уласныя вочы і скажу вам, што вось як Беліца дзялілася, як яна падзялілася вось сваім гербам з Гомелем, так і мы павінны вось дзяліцца са сваімі бліжнімі, каб людзьмі звацца.